Польские казки и поданни. Давным-давно, а може и не так давно, за горами, за лясами, а може неде недалеко, Шкляная гора. Жила у одной вёсцы, схаванной сярод лясоў ды палёў, старая матуля, у якой былі тры сыны. Хоть и браты, а усе розныя. Про старейшага казали у вёсцы, дужий, прыгожий, як... Ясик, ты адрамантаваў вароты з боку гумна. Ай, давай завтра, у мяне часу няма. Сярэдняга, невядома чаму, называлі мудры Антоні. Ці хто-небудзь урэшце разбярэцца з гэтымі мышамі? Эх, Антоні, Антоні. А трэцяга, малодшага, у якога было добрае сэрца, які любіў жывёлаў, прозвали дурноватый Андрусь. Гэта табе, матуля. Дзякуй, Андрэйка. Даволі, ён настолькі сарамаціць. Дай карысці ад яго ніякай. І таму ад заўтра ўсе дні ты будзеш праводзіць у чорным лесе. Як вырашылі, так і зрабілі. Маці бараніла малодшага сына, але браты настаялі. Яны загадалі Андрэйку збіраць галлё, ягады ды грыбы, абы толькі ён, як яны казалі сваёй дурасцю, людзям вочы не мазоліў. Не турбуйся, матуля. Шмат дзён правёў Андрэйка сярод лясных птушак і звяроў, дзе здабыў іх давер. А неўзабаве ён пачаў разумець іх мову. Ён не баяўся лесу, які старэйшыя людзі называлі чорным. Яны казалі, што лес гэты хавае нейкую жудасную таямніцу.
Браво, друже! Ти здобив чародійські кіпчури. Ти вельми одважний, бо перемог злого чорнокніжника, який на шкляной гори тримає у неволі пригожую королевну. Старий Крумкач розповів Андрейку історію про чорнокніжника де шкляную гору, про гаротную королевну, де її одіную сябровку, малую ластовку, якою Андрейка виратував, про чаровний скарб де смільчаков, що даремно спробували ратувати королевну, і які до сьогодні замкненої у шкляной пастці злого чорнокніжника. Андрейка розповів маті де братам про чорнокніжника шкляную гору де королевну, якую треба виратувати. О, божечки! Дурень, я давно про гэта ведаю з кніжак. Што там каралеўна, калі там зачараваныя ў шкле скарбы? Што там кніжкі ды веды? Каб здабыць шкляную гару і праславіцца, патрэбная моц і адпаведны рыцарскі строй. Браты вырашылі па чарзе спрабаваць здабыць шкляную гару. Коли один из братов не вернется, пойди наступный. Хто ж супрацьстаіць маёй сіле і прыгажосці? Цяпер твоя прыгажосць будзе вечнаю. Янка зачараваны ў шкляной пастцы. Заклянты в шкле. Теперь зрозумела, что, каб здобыть скарбы, потребные веды, а не сила и прыгажость. Моё, гэта ўсё моё. И что, разумник, что ты теперь придумаешь? Твои браты пропали, и только ты у меня застался. Не плачь, матуля, я выратую королевну и вернуся. Няма уже талеру, каб набыть тебе доспехи.
Хопіць і гэтага. Зрэшты, у мяне ёсць нешта, чаго не было ў братоў. Які ж цябе рыцар, пудзіла ты! Пакуль усе смяяліся з Андрэйкі, здарылася нешта незвычайнае. Сядай, мы табе дапаможам. Андрэйка не хацеў каралеўны за жонку. Ён быў шчаслівы, што здолеў ратаваць яе і ўвесь двор. Непатрэбныя яму былі ані карона, ані скарбы. Ён вырашыў вярнуцца разам са сваімі крылатымі сябрамі ў сваё сапраўднае каралеўства, дадому і сваёй любай маці. –